У Лукашэнкі знайшлася дачка, яе прозвішча моцнае, а бацькам запісаны моцны Александр Рыгорович. Яе маці была асабістай цырульніцай прэзідэнта, па дакументах яна ніколі не была замужам. Журналісты бюро знайшлі масу інфармацыі пра людзей, якія абслугоўваюць кіраўніка дзяржавы. Кухарах, медыках, стылістах. Сярод іх Сняжана Моцная, рэдкае імя, рэдкае прозвішча. У 1991 годзе яна ўдзельнічала ў конкурсе прыгажосці ў Шклове і атрымала ад тагачаснага дырэктара Саўгаса гарадок у падарунак магнітафон «Беларусь». Пасля таго, як ён стаў прэзідэнтам, ён забраў дзяўчыну, маладзейшую за яго на гадоў 20, у Мінск. Яна стала яго асабістай цырульніцай. Дзяўчыну вазілі на машыне проста ў адміністрацыю, дзе яна стрыгла і прычэсвала кіраўніка дзяржавы. У 2000 годзе ў Сняжаны Моцнай нарадзілася дачка, Крысціна, і тады ж яна атрымала кватэру ў Мінску. Ні да, ні пасля нараджэння дзіцяці яна замужам не была, а ў графе «бацька» ў пасведчанні аб нараджэнні яе дачкі запісаны нейкі Александр Рыгорович Моцны. Але такога чалавека проста не існуе ў прыродзе. Некаторыя адзначаюць і што Крысціна сапраўды падобная да свайго меркаванага бацькі. Тым не менш, адназначна сцвярджаць, што менавіта Лукашенка бацька Крысціны пакуль нельга. Яе маці адмовілася размаўляць з журналістамі, але яны адзначаюць, што пасля нараджэння дачкі кар'ера Сняжаны рэзка пайшла ўгару. Жанчыну без спецыяльнай адукацыі уладкавалі ў Міністэрства замежных спраў. Яе маці атрымала пасаду ў камітэце дзяржаўнага кантролю, а сястра на прадпрыемстве кіраўніцтва спраў Лукашэнкі. З мінулага году Сняжана Моцная займае пасаду памочніка кіраўніка кампаніі «Брэмена Груп», якая належыць набліжаным да Лукашэнкі мільянерам Алексею Алексіну, Мікалаю Вераб'ю і Александру Зайцеву. Яшчэ ад аднаго Анатоля Тэрнаўскага яна атрымала ў падарунак кватэру ў элітным доме для замежных дыпламатаў. Меркаванай дачцэ Александра Лукашэнкі сёння 24 гады. Яна працуе графічным дызайнерам.